Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами вядоцца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі – ці ўступіць беларускае войска ў вайну Расіі супраць Украіны. Удзельнікі «Двубою» маюць розныя пазіцыі па гэтым пытанні. Сёння гэта лідар руху «Салідарнасць» Вячеслав Сівчык. Прывітанне. Добрый вечер. И политический аналитик Петр Рудковский. Добрый вечер. Добрый вечер. Што ж, адразу да дыскусіі пачнем першы абмен рэплікамі. Вячеслав, большасць экспертаў на сёння лічаць, што ўдзел беларускага войска ў непасрэдных баявых дзеяннях малаверагодны і даюць даволі шмат пераканаўчых аргументаў на карысць гэтай версіі. Вы, наколькі я ведаю, лічыце па-іншаму. Чаму, калі коротка? Первое, я протестую, что это называют лукашенковское войско белорусским. Лукашенковское, именно это не белорусское, такая специфика в Беларуси. Калі я на сваім YouTube-канале казаў пра апошні выбарчы фарс, я казала, в чым его асноўная небяспека, гэта ў тым, што гэта якраз звязана з планамі Масквы з вайной. Бо адзінае, што хоча ад беларусаў Кремль, это натуральна, каб беларусы ваявалі за маскоўскія інтарэсы. Ну і наша, конечно, катастрофа ў тым, што ужо больш 30 гадоў пры ўладзе Лукашенко, якого можна проста характарызаваць па его ідэалогіі, што он расійскі імперыяліст. Чаму до гэтага часу лукашенковскія войскі не вступілі в вайну? Тут хутчэй гэта пытанне трэба разглядаць. Это звязана з тым, што яшчэ проста не пераламалі беларускі народ. Ён сёння беспраўны, абсалютна паняволены, але ж ён яшчэ жывы. І проста баяцца даваць зброю людзям, таму што натуральна, што все гэтыя карнікі з ГУБОПіка, там, з КГБ, яны ваяваць не будуць. Это доля простых людзей. Вот людям покуль боятся давать патроны. Але ж это все вельмі слабо пролічваецца, бо натуральна, што пасля КНДР у Путина так зараз подкипает, ему трэба все-таки, каб беларусы таксама воевали. Што ж, дзякую, Вячеслав. Абгрунтаванае меркаванне. Паслухаем Пётра. І я скажу для нашых гледачоў, Пётр Рудковскі, пэўным сэнсе гістарычны чалавек для нашага двубоя, бо ён прымаў удзел у першай праграме двубоя, якая была у кастрычніку 22-го года. І якраз тэма тады была таксама на той момант вельмі гарячая, фактычна аналагічная сённяшняй. І Пётр тады даказваў, што беларускія войскі не вступяць. Яго апанентка даказвала, гэта была спадарня Радзіна, што яны вступяць, і калі мы далі галасаванне, то 80% нашых гледачоў на Белсаце былі за меркаванне Наталі Радзінай, што беларускія войскі вось-вось пойдуць вайну на Украіну. Але прайшло ўжо 2,5 гады, яны так і не пайшлі. Вы не зменілі сваё меркаванне наконт гэтай магчымасці? Ну, бачыце, добрая памяць у вас. Ну, тады я быў у меншасці, а цяпер на пачатку прагучала, што я знаходжуся ў большасці, што большасць экспертаў цяпер лічыць, што Беларусь не ўступіць у вайну. Цяпер трошкі такі канфуз для мяне паўстаў. То я скажу так, што пасля лютага 22-го года верагоднасць уступлення беларускага войска у вайну не была ніколі нулёвай. Можа, гэта варта адзначыць. Тым не менш, так як да гэтага часу верагоднасць была вельмі малой, так і у будучым, у прыватнасці, у бягучым годзе яна застаецца малой. Ёсць пэўныя тут новыя фактары. Адзін новы фактар – гэта вучэнні, да которых так громка два рэжымы рыхтуюцца. Запад 2025, гэты момант, канешне, ён стварае пэўную такой загадкавай сітуацыі. Ёсць з другога боку іншыя моманты. Гэта тое, што з розных бакоў паступаюць сігналы для Лукашэнкі, што ёсць пэўны шанец на пацяпленне адносінаў з Захадам. Што ж, дзякуй, бакі абмяняліся першымі грунтоўнымі рэплікамі. Давайце паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які распавядзе тэму дыскусіі сённяшняга двубою. Ужо сёлета Расія ўцягне нашу краіну ў вайну, заяўляе прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. І да гэтага варта рыхтавацца не толькі Кіеву, але і суседняй Польшчы ды краінам Балтыі.
багато європейців, може і сполучені. Шмат еўрапейцаў і, магчыма, ЗША будуць казаць, што гэта запужванне. Запужванне Польшчы, Літвы і іншых нашых балтыйскіх партнёраў. Але вы пабачыце, ён будзе рабіць усё, каб уцягнуць іх. Ён будзе думаць, як правакаваць іх. Я не ведаю, ці будзе ўварванне, але так ці інакш, ён зацягне Беларусь у вайну. Гучная заява прагучала на фоне таго, як Пуцін унёс на ратыфікацыю ў Дзяржаўную думу Расіі дамову пра гарантыі бяспекі саюзнай дзяржавы. Падпісаны летась у снежні дакумент сярод іншага прадугледжвае 10гадовае размяшчэнне расійскіх вайсковых базаў на тэрыторыі нашай краіны. Калі глядзець на гэты дакумент, то выглядае на тое, што Беларусь становіцца ваенным пратэктаратам Расіі. Гэта не добрая навіна. Гэта не азначае, што наша бяспека вырасце у выніку рэалізацыі гэтага пагаднення. Гэта азначае, што пагрозы для нашай краіны вырастуць, бо Расія сама па сабе это агрэсіўная дзяржава. Аднак і без гэтай дамовы расійскія войскі сёлета ў верасні будуць прысутныя ў нашай краіне. Паводле розных ацэнак, у вераснёўскіх вучэннях «Захад-2025» могуць быць задзеяныя да 40 тысяч расійскіх вайскоўцаў. Они любят перестраховываться на всякий случай. Допустим, перестраховаться на случай смерти диктатора Лукашенко. И приходит любой преемник, там, пророссийский, не пророссийский, непонятно кто. Типа, есть юридический договор, вы обязаны соблюдать. Мы вводим войска для решения своих каких-либо интересов, чтобы эта страна не дошла к демократическому миру. Акрамя гэтага, у пуцінска-лукашэнкаўскай дамове прысутнічае расійская ядравая дактрына, а гэта значыць, што ў выпадку агрэсіі супраць адной з удзельніц саюзнай дзяржавы Уладзімір Пуцін можа даць загад скарыстаць ядравую зброю, у тым ліку і тую, што будзе размешчаная на тэрыторыі Беларусі. Если действительно Путин планирует, опять же, с Лукашенко втянуть вооруженные силы Беларуси в реальную агрессию против Украины, Лукашенко получает гарантию в виде этого ядерного зонтика. Поэтому достаточно серьезно, на мой взгляд, нужно трактовать заявление президента Украины. Перад правядзеннем сваіх псеўдавыбараў Лукашенко як мантру паўтараў тэзу «Крый Божа, Беларусь уцягнуць у вайну». Таму, калі Пуцін націсне на свайго хаўрусніка, дыктатар можа даручыць пытанне адпраўкі войскаў ва ўкраіну ўсебеларускаму народнаму сходу. І калі той прагаласуе, маўляў, супраць, у Лукашэнкі будзе аргумент перад сваім крамлёўскім гаспадаром, зазначае палітык Павел Латушка. Или наоборот, когда он даст команду своим послушным слугам, и они единогласно или почти единогласно проголосуют за направление вооруженных сил Беларуси в Украину, в этом случае он может сказать белорусскому обществу: это не я принял решение, это решение приняли ваши представители в лице депутатов, делегатов так называемого Всебелорусского народного собрания. Так ці інакш, размовы пра тое, ці будзе уцягнутая Беларусь у паўнавартасную агрэсію супраць Украіны, вядуцца з самага пачатку гэтай вайны. Уступаць у якую не бачаць сэнсу як прадстаўнікі прадэмакратычных колаў, гэтак і прыхільнікі самога Лукашэнкі. Згодна з апошнім даследаваннем беларускага трэкеру пераменаў, станам на снежань 2024 года каля 85% апытаных беларусаў супраць удзелу нашых войскаў у вайне ва ўкраіне. Улічваючы тое, што прагучала ў нашым сюжэце, пытанне адразу да вас пра гэты самы ядзерны парасон. Паколькі это сапраўды, калі мы кажам пра новыя абставіны, то іх не было, умоўна скажам, тады, калі мы першы раз дыскутавалі гэтую тэму. І ці многа это мяняе, в тым сэнсе, што, вот як сказал Павел Латушка у нашым сюжэце, што парасон дае Лукашэнку нейкую абарону, і цяпер, маўляў, можна запускаць беларускія войскі, не баючыся нейкага адказу ад суседзяў. Ну, тое, чаму да гэтага часу Лукашенко не высылаў войскі, вынікала больш з унутраных прычынаў, чым вонкавых. Ну, канешне, там чаканне таго, што імавернасць таго, што пачнецца вельмі сур'ёзны там контрнаступ, гэта магло быць такім фактарам. Ну, але з другога боку, мяркуючы па падзеях, которые адбываюцца паміж Украінай і Расіяй, там, скажам, яшчэ да гэтай курскай аперацыі пастаяннае бамбардаванне, не бамбардаванне, а атакаванне з дапамогай беспілотнікаў, дыверсантаў розных аб'ектаў на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі не азначаў, што
што Пуцін там націсне на ядерную кнопку, а нават падчас вось гэтай курскай аперацыі гэта не адбылося. Поэтому тут гэты ядерны момант ён не іграе асаблівай ролі ў плане вось імавернасці таго, ці Лукашенко пашле ці не пашле войскі ва Ўкраіну. Вячеслав, вось вы казалі якраз, што працягваецца рэпрэсія, тэрор супраць беларускага народа, они хочуць дадавіць, і пасля гэтага, маўляў, будзе расчышчаны шлях да вступлення Беларусі ў вайну. Але вы ж самі в шматлікіх перадачах ці в наших двубоях кажаце, што беларускі народ не зломны, его не задавіш, і значыць, это невыканальны, скажем так, аргумент. Вы ведаеце, калі бы Лукашенко удалося провести вот этот выборчий фарс, як вони хотели, так, то треба было бути пессимистом. Зараз недзе 50/50. Это связано с шмат якімі фактарамі, в тым ліку ядерной зброі на Беларусі, которую ніяк ніхто не може знайсці, тактычнай ядерной зброі. Я доклад рабіў 26 красавіка летась, ось якраз про ядерную экспансію России. Просто коротко скажу, что она натурально ні ад чого не обороняє. Вось, и не впливає, як правильно сказал коллега, так, вступят лукашенковские войски, если не вступят в войну, але ж вельмі повеличивает вероятность ядерных ударов по Беларуси. Это зразумело, потому что Россию боятся, и белорусы тут могут быть закладниками в этой боязни России, так, бо я глубоко переконаны, что тактычная ядерная зброя давно в Беларусі есть. Больше того, я сам командир роты радыацыйнай і хімічнай разведкі, не до конца разумею, калі спецыялісты гавораць, что все это вельмі цяжка і немагчыма. Але ж все-таки вяртаемся до нашей центральной темы, бо у нас не ядерная зброя сегодня галоўная. Вы калі бачыце, так, то за апошні час тэрор у Беларусі змацнился. Вось, все вот гэтыя оптимисты, что Лукашенко там спынется, мы перейдем до якоїсь адлігі, правда, вельмі цяжка зараз разумею эту адлігу, бо вельмі заниженная колькасць палітвязняў, самих-то палітвязняў уже давно за 10 тысяч человек, так их просто перелічыць не хочется. Своим руху солидарности разом еще летась, в ліпені, так, прийняв все документы, які можна назвати методичними. Їх просто, як ведучий сказати, що їх просто заблокували. Весны каля 1200. Я разумею, что у вас дадзеныя, которые весной не подтверждены, просто трэба, каб внести гэтую ремарку. Нет, горш. Проблема не в дадзеных, так? Проблема в критериях, которые допомагают террористичным структурам КГБ Губазика просто знішаць Беларусь. Так? И проблема в том, что не все категории палітвязняў просто признаются. Але ж, так, это никому не цікаво. Вот уперлись в эту лічбу, которую дают. Зараз, чему помешается? Потому что это объективно, потому что мало информации стало значно меньше. Так? Але я вертаюсь до своей головной думки. Террор в Беларуси поступово повеличивается. Все больше. У нас нема ни одного района, где не было политичных репрессий. Вы это ведаете, так? Для чего это робится? Абсолютно только один отказ. То есть, что во всей Европе. Вся Европа рыхтуется до войны, и натурально Лукашенко рыхтуется до войны. Отказ может быть террор для того, как Лукашенко заховал ладу, а война тут не причим. Ну, вот калі б ён был, отказ. Нет, калі б ён был самостойный, так. Але ж, зразумела, у нас еще на акции, которую мы робили в 96 году, был абсолютно правдивый лозунг: Россия – это война. И ясно, что Россия хочет от Лукашенко. Слушно вы кажете, так, вот, менавіта за внутренних раскладов, то что, неведомо. В 22 году, когда вели войски бы, так, там, сапраўды, был бы бунт. И они душили же и войска, там так само досково моцные репрессии. Але ж, у них нема упевненості до этого часу, что будет. Але про те документы, которые вот казали... Есть антивоенный консенсус в белорусском громадстве. 85% выступая супраць войны, притым не только, скажем, люди, які не любят Лукашенко и за демократию, але и лукашисты, переважно большасцю супраць войны. И войска до этого часу... Как это можно переломить? И это одни негативные наступства для Лукашенко, коли он пошле белорусское войско в войну. В принципе, на великий жаль існують механізми, так. І я ще раз звертаю увагу на слово Віталія Бабіна про 6 снежня, коли Путін з Лукашенко підписали черговые погоднения, они абсолютно не пустые, абсолютно не упадково, так. Нават Лукашенковская палата представников покуліше боится это ратификовать, потому что это, як и той референдум, который проводился в лютом 22 году, это снова-таки шлях до войны.
Пётр, што вы скажаце вот на гэты, скажем, аргумент галоўны, калі мы можам тут прыводзіць лічбы, што беларусы супраць, ёсць кансэнсус, Лукашенко адчувае наступства, але галоўны аргумент, да хто яго спытае? Пуцін загадае, ён пойдзе, іначай яму будзе каюк, таму ён будзе вымушаны загадаць, выканаць загад свайго гаспадара. Ну, просто так загадать, пойти выконать загад, это еще не той уровень взаимоотносинов. Ну, а что тычыцца вось гэтай узаемапавязанасці, узаемазалежнасці там рэжыма Лукашэнкі і рэжыма Пуціна, ну, даволі красамоўным з'яўляецца хаця б тое, што ну, вось вы згадалі пра снежаньскія пагадненні. Ну, але пару гадоў таму, здаецца, гэта было канец 22 года, калі была прынята ваенная дактрына саюзнай дзяржавы, паводле якой нападзенне на адну з членаў саюзнай дзяржавы азначае нападзенне на ўвесь саюз, і другая дзяржава павінна актыўна дапамагаць, актыўна ўзаемадзейнічаць з, у тым ліку і ў ваенным плане, з гэтай нападзенай на аб'ектам нападання. Ось. Ну, нават калі ўзяць у дужкі вось Донецкую, Луганскую, Херсонскую і Запорожскую вобласці, которые з пункту гледжання Расіі з'яўляюцца часткай Расійскай Федэрацыі, а украінскія войскі да гэтага часу на гэтай тэрыторыі знаходзяцца, вось, і значную частку кантралююць, но то тут вельмі красамоўным, надзвычай красамоўным з'яўляецца гэты эпізод Курскай аперацыі. Ну, то ўжо па ўсіх мерках, па ўсіх стандартах з'яўляецца атака на адну з членаў удзельніц саюзнай дзяржавы, но тым не менш гэта абсалютна не азначала нейкага там уступлення. Беларусь не прыйшла на дапамогу Расіі, скажем мягка. Так, ну гэта, канешне, можна тлумачыць пэўнымі там даволі недаступнымі, вельмі непразрыстымі дамоўленасцямі паміж двума аўтакратамі. Тым не менш, логіка сітуацыі патрабавала б таго, што на працягу вось гэтых 3 гадоў шмат было такіх момантаў, зрэшты, ну, я згадаў гэты курскі эпізод, але варта прыгадаць яшчэ першыя месяцы вайны, тады, калі вельмі выразна было бачна, што Расія, ну, паколькі не была падрыхтавана да такога сцэнару, вельмі было патрэбна гэта жывая сіла, там было вельмі праблемна, каб вельмі хутка рэкрутаваць вось салдатаў ваенных для працягу вайны, агрэсіі супраць Украіны. Пакуль удалося знайсці нейкі спосаб, каб пастаянна рэкрутаваць людзей, то для Пуціна пераканаў, што вельмі важным было, каб Лукашенко паставіў жывую сілу. Вось, тым не менш, гэта тады таксама не адбылося. Давайте паслухаем яшчэ адно меркаванне. Беларусь мае пэўны патэнцыял, каб узяць беспасярэдні ўдзел у агрэсіі Расіі супраць Украіны. Так мяркуе прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнай абароны і бяспекі Вадзім Кабанчук. Вайсковыя базы – гэта ўжо іншая рэч, якая дазваляе накапліваць і зброю, і тэхніку, і асабовы склад. Таксама мы можам меркаваць пра тое, што мобілізацыйны патэнцыял беларускага войска складае в межах 300 000 чалавек. І гэта досыць серьезная групповка, якая можа пагражаць і фактычна праецыраваць сілу на весь рэгіон. Плюс, безумоўна, беларуская армія захавала еще на сваіх складах і тэхніку, і зброю, і нават мы ведаем, што былі переданы вялікія аб'ёмы боеприпасаў для расіян. Так вось, і тэхнікай, і боеприпасамі яны могуць зноў забяспечыць ударную групоўку, якую гіпатэтычна могуць сабраць ці разам, ці паасобку сама Расія. Вось такое меркаванне, бо сапраўды ідуць такія гарячыя дыскусіі наконт баяздольнасці патэнцыйнай беларускага войска. Адны кажуць, што ва ўсім войскі там толькі некалькі, ну, скажем, тысяч называюць сілы спецыяльных аперацыяў, а астатнія, ну, пераважна не вельмі падрыхтаваныя весці баявыя дзеянні. Вячеслав, як вы лічыце, ці рэальна вот беларускае войска в нечым на сёння
патрэбна расійскаму менавіта з пункту гледжання не палітычнага, там, не рэпрэсіі, а з пункту гледжання як баяздольная адзінка? Конечно, потребно, это раз. По-другое, натурально лукашенковское войско не воевало, такого войскового досвіду нема, это дастаткова важно. Вось. Але по боездольности яна значна лепш, чым былі ЗСУ, так, в 2014 годзе. И это абсолютно объективно, потому что, на великий жаль, Лукашенко, он гуляться войну пачал одним из самых первых. Тут еще одна есть вельмі такая кепская тема. Закрывать вочы на тое, что все рыхтуюцца до войны, практычна гэта яшчэ тыя палітычныя тэзы, которые выказываются прадстаўнікамі якраз аб'яднаных дэмакратычных сілаў, которые заменили оппозицию. Вот якраз я ехал, выпадкова в нашай НИИ прочитал зноў-таки бздуру, так, про репарации, которые Беларусь повинна платить, так. Это цалкам юридичная бздура, просто показывает, что это лукашенковские, а не белорусские юристы, на это за межу выехали, так, а лишь остались в базовых законах, которые при режиме Лукашенко. Это беззаконие. Але ж, гэта в пэўнай ступені, так, спаміны пра будучым. І гэта вельмі небяспечна. Потому что, калі кажут там про небоездольность, ну, я вельмі шмат глядел там и пропагандистов украинских, и там, як это комментовали, в том лику белорусские доброохотники, что там, типа, белорусы воевать не умеют, так, вот, белорусы трусы, это вельмі небяспечная рэч. Потому что тем же лукашенковском войске, так, нема цельности. Там дастаткова великая, скажем так, частка, это болото. И калі, напрыклад, будет такі вариант, что на территории Беларуси пойдут любые замежные войски, так, это войско будет дастаткова сур'ёзна воевать. Это таксама трэба разумець. Бо еще в 2020 годзе мы проигрывали, яким чынам втягнуть Беларусь в войну, и у нас был вельмі простый вариант. Напевно, да, не... что Россия так проимитует удар с той же Украины, хотя не обовязково с Украины, так. Я думаю, что этого будет достатково для Лукашенко. Кто не кажет, что войско белорусская ці лукашэнкаўская, як вы просіце его называць, не умее воевать. Беларусы умеюць воевать, яны показалі гэта все 20-е стагоддзе і нават в локальных войнах в рамках СССР, але пытанне ж тым, ці яны, ну, войска захоча воевать, калі пашлюць на тэрыторыю Украіны, ці, так сказать, з цяперашняй, скажем, невялікімі заробкамі і з матывацыяй. Ну, ясна, што войску, в прынцыпе, людзі схільны выконваць любыя загады, але ёсць такія крытычныя моманты, коли все это рассыпается? Ну, разумеете, есть досвід двух сусветных войн. Поверьте на слово, так, лишь есть нават социологические исследования по другой сусветной войне. Белорусы не хотели воевать на початку, или кто их пытал. Вы ведаете дальнейшую историю. Тут то же самое. Нация достаточно милитарная, вось, и боевой досвід приходит, и не дай бог, каб он пришел. Пётр, як вы лічыце, вот в гэтых всех дыскусіях часам кажуць, што ну, просто не загадывая Кремль, тому что нема такой необходимости. Загадывая. Мне здаецца, все-таки ёсць такая разуменне ў Кремля, што такі загад патэнцыйны на сёння прынесе больш турботаў праблемаў Кремлю і Менску. І Лукашенко, напэўна, так пераконвае Пуціна, што калі ты загадаеш там мне удзельнічаць у вайне, то гэта будзе нам дваім толькі горш, тут будуць рэвалюцыі, захад на нас пойдзе і толькі адны праблемы. Па-вашаму, проста няма загаду, ці Лукашенку удаецца адбівацца? Бачыце, тут якія там нефармальныя размовы вядуцца, дамоўленасці, не ведаю, нейкія планы. Мы сходзім з таго, што яны публічна кажуць. Паміж аўтакратамі, то это, канешне, ну, вялікая загадка. Можна, ну, на базе вось разгортвання сітуацыі, ну, плюс пэўных такіх падзеяў меркаваць, што, ну, так як думаю, што ёсць сур'ёзная падстава меркаваць, што ў першыя месяцы хутчэй за ўсё гэта тое, што там ад расійскіх прапагандыстаў паступала, чаму тут Беларусь так себе паводзіць, чаму не ўступае вайну і так далее, што это не было просто такая вот эмацыйная экспрэсія, што за гэтым стаяла сапраўды чаканне, што Лукашенко больш актыўна заангажуецца. Тое у выпадку курскай аперацыі зноў жа вельмі выразна логіка сітуацыі гэта патрабуе. Таму незалежна ад таго, якія там унутры паміж Лукашенкам, Пуцінам, іх акружэннямі там дамоўленасці, можам вось на базе такога тыпу рэчаў, ну, нешта так як бы сэнсоўнае даведацца.
Вось наконт баяздольнасці небаяздольнасці беларускага войска, но тут канешне тэма, которая выходзіць за мае кампетэнцыі, но але схільны лічыць, што ў плане такой дысцыплінаванасці гэта характэрна беларускім вайскоўцам, незалежна ад таго, што яны могуць меркаваць наконт гэтых загадаў. Іншая справа, канешне, можна быць дысцыплінаваным і добра падрыхтаваным, тым не менш, калі матывацыя вельмі нізкая, то зарплата вельмі нізкая. Зарплату можна вырашыць тым, што тут Расія паставіць, значыць, пэўны поток грошай на гэта. Але ж вы сам, Пётр, часам прыводзілі гэтую лічбу, што сярод краінаў рэгіёну, і да вайны, нават зараз яшчэ беларуская колькасць тратаў бюджэтных на абарону адна з найменшых на душу насельніцтва і на душу ўзброенага чалавека. Так, яшчэ ў такія больш-менш свабодныя часы, нават такая праўладная ресурс, як Белспо, там, гэтых вайскоўцаў, там, фармальнае, нефармальнае такое згуртаванне, сайт, ён даволі адкрытым тэкстам наракаў на тое, што беларускае войска недафінансаванае, так, з пэўнай такой непрыхаванай зайздрасцю там публікавалі вось там у Літве столькі, у Польшчы столькі, а пазней яшчэ планы да 35-го года, каб аж столькі і столькі было, гэта яшчэ перад 20-м годам. Вось, канешне, цяпер нешта такое, такога тыпу размовы у публічным ці паўпублічнай прасторы ўявіць немагчыма, але гэтыя праблемы не зніклі. Як бы у гэтым годзе крышачку там павышаны гэты бюджэт. Больш за тое, шмат узбраення пасля пачатку вайны проста пераслалі в Расію. Цэлымі эшелонамі ішло беларускае ўзбраенне ў Расіі, з чым засталося беларускае войска. Там няма сур'ёзнага ўзбраення. Засталося, больш того, яшчэ адна такая вельмі кепская тэма, так, што вступленне лукашэнкаўскага войска в войну, так, оно может выкликать ланцуговую реакцию. Мы станем практично вельмі близки до сусветной войны. Потому что не забывайте, что есть еще уплыв Китая в Беларуси, дастково серьезный. И можете поглядеть, как дастково поспехово Пекин выкинул с Казахстана, так, ДКББ, в ту ситуацию, когда туда перекидывали гэтые войски. Нагадаю, что в 2020 году Си опередил Путина телеграммой в падтрымку Лукашэнкі, так, звяртаю увагу на візіты Лукашэнкі і іншых чыноўнікаў в Китай і звяртаю увагу на тое, што в адрозненне ад России, которая боится вайскового супрацоўніцтва с Китаем, и зразумела, чему боится, лукашэнкаўскі режим дастаткова паспяхова развивает менавіта вайсковае супрацоўніцтва. Вот как раз вы кажаце про технику, боеприпасы, там что-ничто уже есть. Ведаем, паланезы ствараліся з дапамогай Китая магутнай. Ну, паланезы это наогул на поверхні лежыць. Вось. Что тычыцца всего астатняго, все слушна. Яшчэ калі в Беларусі был, заўсёды афіцеры вельмі скардзіліся на сваё не вельмі добрае жыццё, так, і давольстве, калі казаць. Дастаткова шмат інфармацыі нам прыходзіла, тому што же Миколай Статкевич, акрамя всего іншого, был кіраўніком вайсковай камісіі, которую мы стварылі, і там шла інфармацыя рэальна, так. Вось. І мы тэму абмяркоўваем насамрэч дастаткова страшную. Чаму? Тому што калі адкінуць вот там верагодности, они все равно будут, мы тут ніяк не поплываем, разумеете, то зразумела, что Москва тиснула и будет тиснуть. Между іншым, я цалкам допускаю, вот всплыла же размова Зеленского с Лукашенком, просто в разных ракурсах. Там и Коля Лукашенко засветился. Интерпретация. Да, в ракурсах разных все-таки. Коля Лукашенко засветился, вот типу принц, так. Але, в принципе, я цалкам допускаю, что Лукашенко никто не пытал в 22 году. И, между іншым, цалкам допускаю, дзякуючы Денису Ивашину, это не только политвязень, а дастаткова добрый аналитик, вось, и он дал хороший анализ по генералитету Беларуси. Я это выкарыстоўваю, просто когда у меня были интервью в Украине, казал, что лукашэнкаўскае войско такая пирамида, где наверсе, так, практично ничего белорусского уже нема. И сапраўды без лукашэнкаўскага загада, так, вся эта громада может пасці, калі будет комусь трэба. Не забывайте, что тая же новые люди, которые заявились, раскручивают того же Карпенкова, іншых людей, которые просто в своих кабинетах мают литеру З. Для меня это просто некий жах, потому что просто менты заўсёды лишили Карпенкова просто вар'ятам. Вось. И так повсюль. Разумеете, мы вельмі небезпечнай ситуации. Диаспора отрезана
от белорусского народа, занимается некими своими проблемами, которые не до конца зрозумелы. А в этот час белорусский народ просто душит для того, как Москва его вогнала в войну. И Лукашенко никуда не денется, разумеете? Потому что у него просто няма ресурсов сопротивляться. Давайте паслухаем яшчэ одно меркаванне, больш такое глобальнае, з перспектывай далёкасяжнай. Толькі параза Расіі ў вайне супраць Украіны можа гарантаваць, што Беларусь не будзе ўцягнутая ў баявыя дзеянні. Так мяркуе Павел Усов, палітолог і палітычны дзеяч. Інакш застаецца рызыка, што Беларусь стане удзельніцай вайсковых авантураў Крэмля. Трэба разумець, што Расія, нават калі будуць заключаны нейкія фармальныя мірныя дамоўленасці з Украінай, не адмовіцца ад сваіх агрэсіўных мэтаў, планаў, не толькі ў дачыненні да Украіны, але у дачыненні да суседзяў. І ў гэтай агрэсіўнай палітыцы Беларусь займае важную ролю. Можна нават сказаць ключовую ролю па прычыне яе геапалітычнага размяшчэння, по причине того, что это стратегічны клін, які ўбіваецца ў еўрапейскую рэгіянальную сістэму бяспекі і абароны, і Беларусь будзе выкарыстоўвацца як такі плацдарм з большай ці меншай інтэнсіўнасцю. Ну, тым больш, што залежнасць краіны настолькі вялікая, і залежнасць Лукашенка ад Пуціна таксама даволі моцная, што пры пашырэнні прасторы агрэсіі расійскай, канешне, уцягненне Беларусі будзе непазбежным. Сёння ў Дубове Вячеслав Сівчык і Пётр Рудкоўскі. Падышоў час нашай традыцыйнай рубрыкі, калі ўдзельнікі дыскусіі задаюць адзін аднаму пытанне, каб, можа быць, удакладніць пазіцыі. Вячеслав, што бы спыталі у Петра? Ну, якраз я, потому что прагучала літаральна зараз, мы разам чулі, так, вот, параза Расіі. Ці падзяляеце вы мою думку, што вось гэтыя 3 гады яны змацнілі вайсковы патэнцыял Расіі? Ну, я заўсёды лічыў, што Расія – это дерьмо, но просто это дерьмо дастаткова сур'ёзна, так, вот гэтай вайной узмацнілі. Это так ці не? Ну, гэта выходзіць за мае кампетэнцыі, але маё меркаванне як такога, як бы, там, палітолага, не вайсковага эксперту, думаю, што можа быць, не ўзмацнілі, але прымусілі расійскае войска адаптоўвацца да сітуацыі, навучыліся больш разумець зменлівыя абставіны, да іх дапасоўвацца. Не толькі войска, але і прамысловасць і эканоміку. Ну, так, тут яны, канешне, ўжо мусілі па загаду дапасоўвацца, а, скажам, там, ваенная верхушка Расіі просто мусіла навучыцца думаць. Добра, Петр Рудкоўскі, ваше пытанне, Вячеслав. Да вас такое пытанне, ну, вось войскі ва ўкраіне, расійскія войскі ва ўкраіне, зразумела, па якой прычыне, якія інтарэсы за гэтым стаяць у прыватнасці ў Пуціна, яго акружэння. Вось у выпадку уступлення беларускага войска у вайну з Украінай, што можа адбыцца толькі па загадзе Лукашэнкі, які інтарэс у Лукашэнкі мог бы быць тут? Разумееце, ёсць рэчы, так, у кожнага палітыка, калі проста выбара іншага няма. Такое бывала, асабліва в такой краіне, в якой сёння з'яўляецца Беларусь, той сітуацыі, якой знаходзіцца сам Лукашенко. Вы ж не забывайце, што ён там слова нам аддавал, што это все было в апошні раз, і мы не знаем, якім чынам он это выгандлёвал, вот этот выбарчы фарс, каб зноў абрацца. Ясна же, не... Прычына не ў тым, што Качанова яму сказала ісці, так. Ясна, што былі вельмі напружаныя перамовы в Маскве, в першую чаргу, бо больш яму баяцца асабліва няма чаго, так. Лукашэнкаўскае войска... Ён пераконваў Маскву, што яму трэба ісці, ці Масква пераконвала ісці далей? Конечно, ён пераконваў, і пераконваць ён мог толькі адным аргументам, это менавіта вайсковым. Другіх аргументаў у него просто няма. Натуральна там, што ВПК, вось, ну это пастолькі пасколькі, разумееце, але ж менавіта тыя планы, пра которые мы не ведаем, але ж скосна можам здагадвацца, тому што все эти Шойгу, Бортніковы, Патрушевы, да і сам Пуцін, они практычна з Беларусі не вылазят. Паглядзіце, які жорсткі графік іх візітаў за апошнія 4 гады, вот этой страшныя террора, разумееце. Да, і больш того, я што скажу, так, во всех бедах Лукашэнкі виноват и сам Лукашенко.
И он в гаражцы борьбы со своим народом принял вельми такой забавный указ, где он практично лег вверх брухом перед Москвой. Вось. І в будь-який момент, коли, наприклад, його приберуть, а Москва це може зробити, так, вось, то всі органи сформовані навіть насуперек того, що у них було написано на папері, хто повинен керувати. І ще раз підкреслю, так, була вельми велика небезпека в 22-м году, так, коли здарився суд над Дніпром, который, в принципе, Москва, не знаю, чему не чекала, так, вось, и это, в первую чергу, перепынила ожидание Лукашенко до всего этого долучиться, потому что вы же его повинны ведать, он же больше 30 годов керует, так, и он сам по себе давным-давно пошел гуляться войнушку. Но теперь-то он уже ведает, что уже там столько стоит украинских войсков и минов, что никакого блицкрига не будет, на этот раз тем больше. А вы что думаете? На этот раз зусім не будет никакого захопу Киева не за 3 дни, Лукашенко, никаких ему прибытков от этого не будет, от удела в войне. Виталь, а не Лукашенко, они, шмат кто з політиків так в світі, навіть не дрогне, коли вся Білорусь перетвориться в Донбас сьогоднішній. Это я вам гарантую. Ну, мы сказали про мотивацию Лукашенко, для чего ему это. Я хотел бы, Петр, как вы больше смело отреагировали на то, что вы хотели сказать. Ну, значит, отреагировал бы только таким чином, что, ну, коли Лукашенко мог бы быть поставлен перед выбором, альбо нема у тебя выбору только у войну уступить, которая, ну, закончится, худшей за все закончится вельми кепска для яго, ну, то попросту заўсёды ён мае магчымасць Путину сказать, коли мне помирать ці с тобой, ці с Заходом, то я могу померти и с Заходом. Для Путина у гэтай ситуации больш проигрышны вариант, чем для Лукашенко. Гэта без необходимости обяцать, там, скажем, на 100%, что обовязково я там дапамогу табе войскам, калі ты дазволіш мне перабрацца, но гэта яшчэ ну, не пераканаўшы для вас. Не той узровень як бы узаемадносінаў паміж гэтымі дыктатарамі. Канешне, залежнасць яна глыбокая, яна узмоцнілася пасля 20-го, пазней 22-го года. Гэта бясспрэчна в эканамічным плане, палітычным, там, можа быць і псіхалагічным, але гэта не ёсць так, што Лукашенко пазбаўлены поля манёвру. Правда, Захад был бы шалёна ошарашен, так, коли бы Лукашенко до его пошел. Больше того, не треба забываться про реальную геополитику, так, не треба забываться про президента Соединенных Штатов Америки Трампа и классичную геополитику, где Беларусь просто одна с осей, вот, а все идея перетягивания от Китая и России, что может вылезти боком не только Беларуси, а всей вот этой зоне, которую слушно президент Польши Анджей Дуда хотел объединять в БЦ, то есть Адриатика, Балтика, Черное море. Это торпедировали, так, и практично все эти краины зараз вельми погрозливой ситуации. Я раз тое, што геапалітычная значнасць Беларусі у пацвярджэнні ідзе таго, што Беларусь наўрад ці будзе ўспрымацца як Донбас праз з боку заходняга і нават не заходняга свету. Гэта значна больш сур'ёзнае хаця бы геаграфічнае месцазнаходжанне, каб гэта просто так пусціць. Насельніцтва рознае, прабачце. Я казал, что ландшафты были бы як в Донбассе. Вот про что я казал. Зараз. И Лукашенко бы нават не дрогнул. Он с людей, для которых просто трэба, каб ён трымал ўладу. Таких людей шмат на між. Ну и у таких людей есть инстинкт самозахования. Что, Вячеслав, у нас засталіся по 30 секунд для кожного удельника. Что бы вы полічили в эти 30 секунд потребным сказать? Я хотел бы просто нагадать. Учение Захад – это не першее. Так? Мы заўсёды протестовали супротив этого. Такие лидеры белорусской оппозиции, как Микола Статкевич, Павел Северинец, Евген Афнагель, яны подвергались репрессиям за то, что мы попередживали всех соседей в Беларуси, что это не некие гульни, так, а это магчымая агрессия, то, что вы бачили в 22-м году. Тому для меня, например, все эти образливые просто речи, коли кажут про вину белорусского народа, особливо люди, которые работали на лукашенковскую банду, вот они бы взяли, так, и не за белорусский народ отказывали, так, а хотя бы оказали допомогу семьям тех людей, которые сидели, и коли ни Украина, ни іншие краины нас не падтрымлівалі. І нас не хотели чуть. Зараз ситуация еще больше погрозливая. Але ж, я з чим з Віталем погоджуся, так давайте вірити в свой народ, і нехай здариться суд, каб у нього хапило силу. Дякую, Вячеслав. Петр, ваше підсумування тягом 20 секунд. Беларускае войска наўрад ці уступіць у вайну з Украінай, бо Лукашенко разумее, што гэта
разбурыць яго дагэтулешні статус-кво, который што будзе небяспечным для яго самога, што можа здарыцца дэзерцірства і што паглыбіцца ізаляцыя. 3 гады ён пазбягаў гэтага кроку і няма сур'ёзных прычын спадзявацца, што гэта здарыцца ў будучым. Так ці інакш мы жадаем Украіне перамогі, а нашай Беларусі вызвалення. Што ж, і пасля 40 хвілін нашай дыскусіі бакі засталіся пры сваіх меркаваннях, бо гэта был двубой, у якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі. А чыя пазіцыя падалася вам больш цікавай і пераканаўшай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, пішыце там свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.